Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і што вельмі радуе, у новым годзе мы вяртаемся да традыцыйных сустрэчаў і эфіраў раз на 2 тыдні з нашай выдатнай эксперткай, тэалагіняй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Натальяй Васілевіч. Добрый дзень, спадарыня Наталья. Вітаю, і хто святкуе з Новым годам. Так ужо що адсвяткавалі, здаецца, ці яшчэ не? Сёння ж стары Новы год, 14-го. А ведаеце, для мяне гэта важнае свята, таму што дзень святога Васіля Великага, а я Васілевіч, вось імініны такія здараюцца па юліанскім календары. Таму свята важна. Я думаю, што ў Беларусі многія працягваюць святкаваць перыяд раства, і шчодры вечар. Учора быў, напэўна, хадзілі, спявалі шчадроўкі, калядкі і святкавалі, сядзелі за сталом. Вось, дарэчы, можа быць, не па тэме. У нас тут шмат цікавых розных будзе і рэлігійных, і нерэлігійных, палітычных, сацыялагічных тэмаў закраналі. Але вот просто цікава вот ваше стаўленне, Наталья. Всё ж таки шчодры вечар, шчэдрык, там каляды, там ці іншае вот такое. Гэта ж, ну, как бы паганскія святы. Ну, дакладней, з паганскіх часоў до нас вот яшчэ дайшло, як і купалля, там, як і іншае. Як вы, як тэалагіня, ставіце да гэтых святаў? Ці нема нейкай супярэчлівасці паміж хрысціянскімі святамі і вось гэтымі народнымі, там, ці паганскімі, як хочаце назавіце? Ну, бачыце, хрысціянская царква ад пачатку выбрала сабе такую стратэгію прыўлашчваць усе гэтыя календарныя паганскія святы, неяк пераінтэрпрэтоўваць іх на хрысціянскі лад. Мы ж ведаем, што нават дзень народзінаў Ісуса Хрыста, так званы, так, Раство Хрыстова, гэта даволі умоўная дата, і яна звязана з тым, што паколькі пачыналі святкаваць менавіта ў паўночным паўшар'і, так, на паўднёвае оно распаўсюдзілася нашмат пазней, а вот у паўночным паўшар'і гэта якраз час, калі сонца зноў пачынае свяціць больш, так што змяняецца працягласць дня і ночы, зноў дзень пачынае расці пасля вось гэтай зімовай ночы. Гэта інтэрпрэтуецца так сімвалічна, і ў розных народах інтэрпрэтавалася назіранне за небам, назіранне за нейкімі такімі небеснымі падзеямі і арганізацыя жыцця ў адпаведнасці з гэтым. І таму, ну, не дзіва, што і хрысціянская царква таксама выбрала менавіта гэты час як дзень Раства Хрыстовага. І я думаю, што, ну, як бы тут на самой справе нават вот гэты язычніцкія паганскія элементы, якія прысутнічаюць, гэта, ну, такія проста чалавечыя культурныя элементы, з чым людзі жылі з старажытных часоў. І я думаю, што калі у людзей ёсць нагода парадавацца адзін аднога, пасвяткаваць, падзяліцца сваёй радасцю, то чаму гэтага не зрабіць? Ну так, асабліва ў такія складаныя, не будзем казаць ўжо цёмныя, а складаныя часы, калі такіх нагодаў адсвяткаваць, парадавацца, павесяліцца не так ужо і шмат, то любая такая магчымасць гэта на карысць, як мінімум псіхалагічнага і псіхічнага здароўя і самаадчування нармальнага. Таму яшчэ раз усім віншуем са старым Новым годам, са шчодрым вечарам, ну і гэтак далей. Карацей кажучы, ёсць магчымасць, святкуйце. Але давайте да сур'ёзных справаў. У Варшаве 9 студзеня прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда ладзіў такі ўжо традыцыйны калядную сустрэчу святочную з прадстаўнікамі беларускай грамадзянскай супольнасці. Як звычайна прысутнічала Святлана Ціхановская, шмат было і беларусаў, ну і тыя былі прадстаўнікі польскай палітыкума і грамадскасці, якія займаюцца беларускімі пытаннямі. І як звычайна і Анджэй Дуда і Ціхановская выступалі з кароткімі прамовамі. Значнае месца у прамове Анджэя Дуды была прысвечаная найперш сітуацыі прысуду, які быў вынесены ксяндзу Генрыху Акалатовічу
Я нагадаю, что яго асудзілі на 11 гадоў по артыкуле здрада дзяржава. І ну і ввогуле как бы сітуацыя і тыя рэпрэсіі, якія ідуць у дачыненні да святароў, ксяндзоў, шмат увагі было. І то адпаведна хацелось бы пачуць, Наталья, вашую ацэнку вось гэтага прысуду Генрыху Акалатовічу, ну і ўвогуле сітуацыя з пераследам ксяндзоў. Так, мы уже не першы раз размаўляем про ксяндза Генрыха Акалатовіча, про пераслед супраць яго, і бачыце, дагэтуль пакуль не прыдумалі, не знайшлі вось гэтых канцоў. Што стала прычынай, нагодай для пераследу ксяндза Генрыха Акалатовіча, што стала мэтай такога сур'ёзнага тэрміну, на які ён быў асуджаны, і пра што ўвогуле гаворка ідзе, правда ж? Ну, мы не можам, ніхто там, ніякія кіберпартызаны, ніякія нашы расследавальнікі, ну, не змаглі знайсці вось гэтую сувязь, што ж рэжым хоча і за што ён пераследуе ксяндза Генрыха Акалатовіча. А вось, Наталья, я выбачаюся, што перабіваю, у вас ёсць свая версія ці няма з гэтай нагоды? Ну, то есть я разумею, калі там здрада дзяржавы, там да нейкага ў дачыненні да нейкага чыноўніка, які можа быць валодаў доступам да нейкіх таямніц, сакрэтаў дзяржаўных, там ці былога сілавіка, ці яшчэ ж ксёндз. Якая здрада дзяржавы? Так, ну напярэдадні ягонага затрымання, за некалькі дзён да таго, ён, наколькі нам вядома, быў на прыёме ў амбасадзе Польшчы у Беларусі і, па-моему, звязаны з днём Святога Мікалая. Ладзіцца такі традыцыйны прыём, і вось ён на гэтым прыёме быў, і першапачаткова мы звязвалі, магчыма, нейкі сустрэч, нейкі размовы з некім падчас гэтага прыёму, вось як нагода для ягонага затрымання і далей да распрацоўкі вось гэтай справы, звязаныя са зdraдай дзяржаве. І, ну, наколькі нам вядома, таксама ксёндз Генрых Акалатовіч, ён даволі вядомы чалавек. Бачыце, нават у Польшчы нядаўна выйшла кніга ягоных успамінаў пра ягоныя першыя гады святарскага жыцця, пра то, як ён быў пераследаваны за малітвы, якія ён арганізоўваў у Катыні. Ён быў першым ксяндзом, які ездзіў у Катынь на Смаленшчыне для того, каб там служыць памінальныя службы за тых польскіх афіцэраў, жаўнераў, якія загінулі ў гэтым лесе. І з-за гэтага ён зазнаў на сабе ціск з боку спецслужбаў савецкіх яшчэ, і, ну, як бы асоба ён вядомая, шаноўная, і вельмі шмат дапамагаў розным дзецям. У яго была такая шырокая сацыяльная дзейнасць, ён шмат стараўся дапамагаць дзецям, якія без апекі бацькоў знаходзяцца, і, ну, былі ў яго кантакты з усім светам. Ён і ездзіў, яго запрашалі ў розныя краіны. Ну, таму ён быў чалавекам, які быў звязаны з шырокім колам, скажем так, ворагаў, таму што ўсе, хто вакол, все яны патэнцыйна лічацца ворагамі. Вось. І, магчыма, ён расказваў пра то, што адбываецца ў Беларусі, пра нейкія рэчы. Ну, людзі задаюць пытанні, таму што в Беларусі сапраўды, ну, як бы вельмі цёмныя часы, і, магчыма, та інфармацыя, якую ён даваў, яна была палічана спецслужбамі, ці, не ведаю, праваахоўнымі, ну, хутчэй за ўсё спецслужбамі, так, яна была палічана такой шкоднай для рэжыму інфармацыі, і за гэта, пэўна, вось гэты пераслед супраць ксяндза і пачаўся. Каб яго пакараць ці то за ягоныя словы, ці то за ягоныя думкі, якія сталі складам вось гэтага злачынства здрады дзяржаве. Таму, але застаецца толькі гадаць, бачыце, працэс быў закрыты. Мы не ведаем, што менавіта якія дзеянні палічылі ўлады вось гэтым складам злачынства, і мы нават не можам ацаніць, праверыць іх незалежна, таму што проста не ведаем, што правяраць.
Ну так, да, дарэчы, я просто працытую, я тут таксама у анонсе пазначыў гэтыя словы, вот як Анджэй Дуда пракаментаваў коротко усю гэтую сітуацыю. Гэта показывае, з кім і з чым мы маем дачыненне. Гэта была яго ацэнка асабіста Лукашэнкі і лукашэнкаўскага рэжыма. Наталья, я хацеў бы вот з іншага боку да гэтага пытання падысці, глянуць на яго. Ўсё ж таки прагучалі словы про тое, что суд быў закрыты. Гэта сапраўды так. Апошнім часам рэжым, асабліва вот такія суды, як кшталту Генрыха Акалатовіча, да і ўсе палітычныя гэтыя судзілішчы, яны робяць закрытымі. Але вось таксама днямі распачаўся суд над затрыманым японцам. І японская амбасада, зразумела, не была дапушчаная у зал судовага паседжання, але яны даслалі запыт з просьбай дапусціць, каб яны маглі прысутнічаць на гэтым пасяджэнні. Я не чуў, каб з боку, я не ведаю, як там, Ватыкана, касцёла, нават просьбы былі, каб некага, умоўна кажучы, дапусцілі на суд над Генрыхам Акалатовічам. Я правильно разумею, што нават і не спрабавалі, і пра што гэта сведчыць? Ну, не ведаем, мы публічна нічога падобнага не было. Ну, трэба таксама ўлічваць, што на сённяшні момант у нас няма нунцыя ў Беларусі. Арцыбіскуп Антыёзіч, які быў нунцыем папярэднім, ён уже даўно скончыў сваю службу на гэтай пасадзе і пакінуў Рэспубліку Беларусь, а новы нунцый яшчэ не быў прызначаны і ў Беларусі не знаходзіцца. Безумоўна, без асобы нунцыя у такіх делікатных і сур'ёзных справах, звязаных з уладамі, я думаю, што просто не знаходзіць сабе сіл і адвагі для того, каб неяк публічна ўпісвацца за ксяндза Генрыха Акалатовіча улады касцёльныя. Але гэта яны робяць не таму, што яны такія дрэнныя і не таму, што яны такія, ну, скажем, забілі просто на гэтую справу, да, і хай там што будзе, то і будзе. Не, просто таксама трэба разумець, што і кіраўнікі рэлігійных арганізацый, асабліва цяпер у перыяд перарэгістрацыі рэлігійных арганізацый, знаходзяцца ў даволі такі падвешаным стане і, ну, напэўна, маюць спадзеў на тое, што нейкім чынам гэтая сітуацыя вырашыцца без, скажем, заяваў нейкіх, без патрабаванняў. Мы ведаем таксама, што і на абвяшчэнні прысуду, гэта публічнае мерапрыемства, і там, ну, не могуць яго зрабіць закрытым, так, але прадстаўнікі рымска-каталіцкага касцёла таксама не прыйшлі. І гэта, ну, пра што гэта можа сведчыць? Ну, што все запужаныя, усе баяцца зрабіць нейкае лішняе дзеянне, разумеюць, што ад іх гэтых дзеянняў сітуацыю ўсё роўна не залежыць, можна прыняць 10 заяваў, толькі пацярпець, але гэта лёс ксяндза ніяк не палепшыць. Таму я думаю, што чакаюць прыезду новага нунцыя, нейкім чынам, каб ён, як чалавек менш залежны ад уладаў, чалавек, які прадстаўляе Ватыкан, мог бы у гэтай сітуацыі разабрацца і неяк паспрыяць нейкімі спосабамі дыпламатычнымі знайсці вырашэнне сітуацыі. Таму толькі так я магу пра гэта гаварыць, і мы сапраўды мы разумеем, з кім мы маем справу. Я згодна з прэзідэнтам Анджэем Дудам, але я думаю, што і прэзідэнт Анджэй Дуда не ведае, як мець справу з тым, з кім мы маем справу. Мы не навучыліся, мы не знайшлі яшчэ той спосаб эфектыўны вырашаць падобнага кшталту сітуацыі, папярэджваць развіццё падзеяў, такіх вот, ну, даволі трагічна развіццё падзеяў, калі састарэлага чалавека з хворага чалавека, які перажыў аперацыі і на сэрцы, і
анкалагічны дыягназ меў, што насамрэч з такімі, ну, гэта тое, што ён праводзіць час у турме, для яго здароўя, для яго жыцця, гэта вельмі небяспечна. І ну, нават кожны дзень у зняволенні дадае вот да ягонага стану нейкія такія негатыўныя наступствы. І таму ну, мы не навучыліся бачыць, і нават палякі б'юцца з-за таго ж нашага свайго і нашага журналіста Анджэя Пачобута ўжо даўно пагражаючы там і закрыць пераходы і гэтак далей, але пакуль нічога асабліва дамагчыся не змаглі. І як мы памятаем, той, з кім мы маем справу, казаў пра тое, што Сікорскі так павінен прыпаўсці на каленях, там, ці як ён павінен там да яго прыйсці і папрасіць, вось тады будзем размаўляць. Але гэта заведама нерэалістычны сцэнарый, што хтосьці там будзе паўсці, і кудысьці паўсці не гарантуе вынік. Вось, мы бачым, што падман тыя, з кім мы маем справу, яны абяцаюць адно, а потым не ўмеюць трымаць свайго слова. Па-першае, таму што яны не заўсёды вырашаюць нейкія пытанні, па-другое, яны ну, як бы, на гэтым і будуюць усю сваю палітычную стратэгію. Казаць адно, рабіць другое, падманваць тых, з кім яны ўдзельнічаюць у перамовах, і нават сваю пазіцыю заяўляць такім чынам, каб нельга было зразумець, чаго ж яны хочуць. Вот, дарэчы, это учора ці калі некалькі дзён таму Вольга Лойка была у вас на эфіры, яна якраз пра гэта і гаварыла, што вельмі шмат нейкіх цьмяных намёкаў нібыта спрабуе рэжым кудысьці камусьці перадаць, але намёкі настолькі цьмяныя, што ніхто нічога не разумее. Так калі вы штосьці хочаце, гаварыце наўпрост і канкрэтна скажыце, вот за гэта мы хочам вось гэта. Все, там, разумець намёкі, ну, як бы тут гадаць, это, ну, расклад нейкі зрабіць у таролага, у астролага, спытаць, што там Лукашенко хоча. Ну, як здагадацца, там, схадзіць там да якой-небудзь экстрасэнса з шарам, каб там пачытала і сказала, што Лукашенко хоча. Ну, мы ведаем, што глобальна ён хоча захаваць уладу, і каб нічога для гэтага рабіць не трэба было. Вось. Але, ну, таму вельмі цяжка сказаць зноў-такі пра кейс айца Генрыха Калатовіча, і бачыце, рэжым, яму здаецца, што чым менш ён адкрыта гаворыць, чым менш празрыста ён агучвае свае нейкія патрабаванні, тым больш ён кантралюе нібы сітуацыю. Больш ён як бы вот напусціць вось гэтага смогу нейкага такога смугі у публічную прастору. Гэта нібыта дазваляе яму неяк захоўваць вось гэты кантроль над сітуацыяй, у той час, як іншыя тыя, хто маюць з ім справу, да, той же прэзідэнт Дуда разгублены, тут не ведае, як правільна зрабіць, куды кінуцца і куды націснуць, і таму здаецца, што ён знаходзіцца ў горшай сітуацыі з гэтай нагоды, таму што яго менш інфармацыі. Заўсёды цікава слухаць спадарню Наталю, піша Софія Б. Ну а вось Амадей пацвярджае сваім каментаром, што ён не толькі слухае, увогуле з цікавасцю ўсё і ўсе дэталі адзначае для сябе. Піша: а мандарыны на дрэве у Наталі на заднім плане паціху знікаюць. Было 3, а застаўся 1. Вот бачыш, глядзіце, якія ў мне памідорчыкі там растуць. Так, чакай, трэба, каб паспелі падлічыць колькі, каб потым сачыць за знікненнем. Так, ну бачыце, это плодовыя дрэвы, яны такія, з іх збіраюць ураджай. Вось, і это уже не першыя 3 мандарыны, яны мяняюцца. Там спачатку, калі ёсць мандарыны, то лісці і галіны не так растуць, яны забіраюць на сябе плады большасць вось гэтых харчовых элементаў з глебы, а калі ўжо гэта, я думаю, нават гэта абарваць мандарынчык для того, каб дрэва хутчэй пачало расці. Вось, таму дзякуй, што клапоціцеся. Дзякуй за увагу, як кажуць, але мы яшчэ не завершаем
завершаем, а мы так бы мовіць подводим до невялікай рекламной паузы с закликом подписываться на телеграм-канал «Христианская визия не войне» и Наталья с 2 Л. Так и пишется Наталья с 2 Л. Это 3 слова особные, а не ятло. Ну и Наталья так само с 2 Л так и пишется. Это 2 цікавых телеграм-канала, до якіх мае дачыненне Наталья Васильевич. И калі мы вот все ж таки сустракаемся раз на 2 тыдні, а вось у прамежак гэты можна сачыць за тым, что адбываецца у сферы рэлігійным, хрысціянскім, сацыяльным, палітычным. Ну что цікава гэтым каналам, то там звычайна вельмі аператыўна з'яўляецца і можна сачыць, калі подпишитеся. Ну и безумоўно не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши сустрэчы з Натальей. Ну и безумоўно расширывайте. До речі, бачите, Наталья Васильевич глядзіць не толькі сябе на канале Еврорадио, глядзіць таксама іншых выступоўцаў. Тому что подписанная на канал Еврорадио. И как кажуць, будь як Наталья, не будь як які-небудзь там неподписаны чалавек. Наталья, давай вернемся да вось гэтай ситуации с палітвязнямі, да якой вы там звярнули увагу. И сёння з'явілася інфармацыя, что прапагандысты следам за Виктором Бабарыкам прадэманстравалі фото, видео, ну и там вот интервью нібыта нават ужо записали. Ну, умовы запісання это іншая справа, але я, правда, не паспеў за эфірамі гэта ўсё паглядзець, пазней пагляжу, але сам факт вось зараз гэтага з'яўлення показалі нам Кузнечыка. Гэта что? Гэта з той же самой оперы мы вам нешта покажем, але так вось усё туманна, сэнс гэтага, что здагадаецеся самі, ці ўсё ж таки адсочваецца нейкая вось такая стратэгічная мэта скіраванасць? Ну, на мой погляд, гэта укладаецца хутчэй у працэс, магчыма, нечага, што адбываецца вакол гэтага канкрэтнага палітвязня Андрэя Кузнечыка. Зразумела, што Андрэй Кузнечык это не проста палітвязень, это супрацоўнік Радыё Свабода. А Радыё Свабода, як мы ведаем, гэта карпарацыя, медыакарпарацыя, якая звязана са Злучанымі Штатамі Америки. И мы ведаем уже, что Злучаныя Штаты Америки за своих громадян не уписываются, да, и спрабуюць заўсёды з самых там складаных ситуаций их вытягнуть, ну, за своих громадян альбо за супрацоўнікаў своих медый. И тут сюды вот гісторыя с Олегом Руздзіловічам нам вядомая, які быў памілаваны. Цяпер вось вакол Андрэя Кузнечыка разгортваецца нейкая сітуацыя. Ёсць яшчэ таксама Ігор Лосік, вот які яны як бы трапляюць усе ў одну кампанію. Я думаю, што там ідзе асобна нейкі працэс, вот звязаны з тым, што гэта асабліва цікавыя для канкрэтнай звышдзяржавы людзі, так? А цяпер яшчэ у нас апошні тыдзень фактычна кіраўніцтва адміністрацыі Байдена, і магчыма вось гэтая адміністрацыя, гэтая ўлада ў Злучаных Штатах Америки, она спрабуе такі апошні акорд магчыма зрабіць у сувязі з тым, што будуць вызваленыя. Я спадзяюся, што такі працэс ідзе. Мы пра яго нічога не ведаем. Вось это не зусім, скажем, это вырашаецца на ўзроўні трошки вышэй за нас. Вось, але ну, на мой погляд, можна спадзявацца на тое, што сапраўды Злучаныя Штаты Америки працуюць у гэтым накірунку, і
ну, нейкія будуць пазітыўныя навіны ў бліжэйшы час. Але бачыце, мы ведаем таксама, што былі падобныя відэа здымалі з той жа Палінай Шарэнда-Панасюк, і гэта не прывяло ніяк да ейнага вызвалення. Ну, часта такія відэа з'яўляюцца умовай адкрыцця гэтага акна магчымасцяў на вызваленне. І таму гарантый тут ніякіх быць не можа, і мы не можам здагадацца, як яно будзе развівацца, але ёсць спадзеў на тое, што і прыбліжэнне гэтых выбараў так званых 26 студзеня у Беларусі, уступленне на пасаду прэзідэнта Трампа, яно неяк паспрыяе развіццю, скажем, паслабленню інтэнсіўнасці рэпрэсій, прынамсі, і магчымасці дамагчыся вызвалення шэрагу палітвязняў. Ну, з іншага боку, глядзіце, Наталья, мы калі з'явілася навіна, ну, я про сябе кажу, я не кажу там про вас там ці іншая, можа быть, экспертную і грамадскую супольнасць, калі з'явілася навіна, што открываецца амбасада рэжыма Лукашэнкі ў Ватыкане, ну, я как бы подумал, ну, нарэшце вот яны там неяк, можа быть, вырашылі там паразумецца, дзе там перагарнуць, не перагарнуць, но там паспрабаваць наладзіць стасункі, і можа быть, рэпрэсіі ў дачыненні да, ну, як мінімум ксяндзоў, ну, будуць зменшаныя. Але як показывае практыка і прысуд таму ж самому Акалатовичу, ну нешта это не ўзаемазвязана. Як сказаў Воскресенскі про вызваленне там, скажем, по памілаванню і працяг рэпрэсій, гэта два незалежныя адзін ад аднаго працэсы. Так і тут што, незалежныя працэсы адзін ад аднаго? Ці вот як это працуе? Я не думаю, что это незалежно. Я думаю, что у пэўным сэнсе будзе нейкае развіццё, ну, што насамрэч вось гэты сезон палітычны, так, перадвыбарчы, ён ну, такі спецыфічны. Думаю, што пасля таго, як Лукашенко зноў будзе, так сказаць, нібыта пераабраны ў 7-ы раз на гэтую пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, магчыма, ну, як бы нейкія калёсікі перакруцяцца, можа, не старонках, там хтосьці, таксама у вас, по-моему, гаварыў, што таксама, можа, Вольга Лойка, што кнігі гэтай уже няма дзе гэтую старонку перагортваць. Я думаю, што трэба пачакаць хаця б, ну, тыдзень-два, і думаю, што нейкія падзеі, па-першае, будзе, мне здаецца, нейкая дынаміка па вайне в Украіне, звязаная з уступленнем Трампа на пасаду, паколькі ён абяцаў гэта і рабіў гэта такім адным з важных пунктаў сваёй перадвыбарчай праграмы, і шмат пра гэта разважаў. І, адпаведна, гэта пацягне за сабой шэраг іншых зменаў у структуры, скажем так, рэжыма. І, ну, бачыце, я хочу нагадаць, што, ну, для дэмакратычнай супольнасці пасля гэтых выбарах, не гледзячы на тое, што яны нелегітымныя, не гледзячы на тое, што яны не свабодныя, што яны не будуць прызнаныя, але як было ў 2000 годзе, калі вы памятаеце, што пасля 96-го года, паміж 96-м і 2000 годам Верховны Савет 13-го склікання дзейнічаў як легітымна абраны парламент, его запрашалі у парламенцкую асамблею Рады Еўропы, прадстаўнікі, яны сапраўды, дэпутаты маглі, не гледзячы на тое, што яны не былі ў палаце прадстаўнікоў лукашэнкаўскай, так, але яны паралельна маглі весці такую публічную дзейнасць ад імя беларускага народу. Але пасля 2000 года, калі быў новая палатка, была пераабраная, аўтаматычна ўжо все забыліся пра гэтых дэпутатаў Верховнага Савета, хаця, па ідэі, калі так з канстытуцыйнага права разбірацца, гэта дагэтуль адзіныя легітымныя прадстаўнікі беларускага грамадства у межах такой палітычнай сістэмы. Дагэтуль, да, нават у 2025 годзе. Але
У 2000 годзе пра іх усе забыліся на гэтых дэпутатаў, больш нікуды не запрашалі асабліва. Так і цяпер адбудзецца, што пасля правядзення гэтых так званых выбараў, пасля новай інаўгурацыі Лукашенка, можа ён не здабудзе больш легітымнасці ў вачах міжнароднай супольнасці, але менш легітымнасці будзе у цяперашняй прадстаўніцы беларускага народа Святланы Ціханаўскай і ўсіх структур дэмакратычнага руху. І гэта для нас, канешне, негатыўнае развіццё падзеяў, але яно як бы натуральнае развіццё падзеяў. І я думаю, што ў пэўным сэнсе мы паступова пачнем ператварацца ў раду БНР па сваім статусе, так, вот, ну, дэмакратычнай сілы Беларусі. Гэта, але з іншага боку, ну, магчыма, як грамадзянская супольнасць, уже не столькі палітычная, колькі грамадзянская супольнасць, дыяспары, нейкія канкрэтныя людзі, за якімі стаяць групы, пэўныя групы інтарэсаў, нейкія групы каштоўнасцяў, яны ўсё ж такі таксама змогуць больш актыўна ўдзельнічаць вот у фармуляванні парадку дня, які адбываецца цяпер у сувязі з Беларуссю і увогуле ў рэгіёне. Я хотел бы вот просто, калі уже узгадали, які ўзрост і які стан здароўя того ж самого ксяндза Генрыха Акалатовича, але нягледзячы на гэта яго не толькі затрымалі, але такі вось прысуд з таким абвінавачваннем. І гэта не першы выпадак, калі людзей сталага ўзроста, дрэннага здароўя, там ці цяжарную жанчыну, вось як недавно была інфармацыя, затрымалі на мяжы і радасна ўжо посцяць у сябе відэо на фоне дзвярэй гэтыя нібыта гэтыя карныя пакаяльныя, асабліва звяртаючы увагу на яе цяжарнасць, вот паказваючы, што яна вось сапраўды у такім стане. Вось з пункту гледжання ўсё ж таки хрысціянства, маралі, я не ведаю там чаго-нибудь, гэта, ну, как бы, гэта нормально, ненармальна, ці калі яны лічаць, што гэта такія вось злачынцы, то яны в адпаведнасці нават з хрысціянскай мараллю, як там напісана, і па справах тваіх воздасца табе, ці вот як вот ты ўспрымаеш это ўсё? Это, безумоўна, усе гэтыя каналы Губаза і астатнія, як яны там называюцца, жоўтыя злівы, можа, жоўтыя злівы ўжо не дзейнічаюць. Ну, вот такого кшталту каналы, яны і гэта іх задача ствараць нехрысціянскі контент. Для таго рабіць такі контент, які любому нармальнаму чалавеку будзе ягонае маральнае пачуццё просто выводзіць з зоны комфорта, так, што гэта вельмі рэзкі, зневажальны, жахлівы контент, каб выклікаць эмоцыі у нас ва ўсіх, каб мы пастаянна былі эмацыйна заангажаваныя вось у гэты працэс і такім чынам, ну, як бы кантраляваць нашы эмоцыі. Ну, фактычна, гэтыя людзі, яны пра свае гэтыя каналы і выкарыстанне вось гэтай інфармацыі стараецца як мага глыбей нас закрануць, напужаць, нейкім чынам нас, ну, таксама прынізіць праз сузіранне, прыніжэнне іншых людзей. І бачыце, нават цяпер вось гэтыя відэо там з тым жа Андрэем Кузнечыкам, так, якія былі запісаныя, іх мэта таксама такая, просто уварвацца ў нашу як бы унутраную сферу і прымусіць нас з-за інтарэсы да чалавека, з-за того, каб, ну, паглядзець, у якім ён стане знаходзіцца. Ну, тому што это праца журналістаў, і для маніторинга сітуацыі нам патрэбна як бы больш-менш бачыць, што адбываецца і на што ціск ідзе. Ну, таму людзі, якія гэта ўсё праглядаюць прафесійна, так, і потым нам паведамляюць, што тое адбылося, яны робяць, ну, як бы вялікую справу, таму што яны пазбаўляюць нас патрэбы самім гэта ўсё аналізаваць і глядзець. І, ну, былі ж і незалежныя сродкі масавай інфармацыі рабілі такія заявы, калі выходзілі фільмы
падобныя на БТ пра Паліну Шарэнду, напрыклад, што мы нават не будзем пераказваць тое, што там адбывалася, таму што ну, мы як бы разумеем, што гэты контент ён спецыяльна для таго і ствараецца, каб у нас выклікаць нейкую маральную паніку, і таму іх задача менавіта такая і ёсць перайсці вось гэтыя межы чалавечага сумлення, нейкія сумленнасці, гуманізму, просто зрабіць так, каб ужо нават мы, якія жывем пастаянна ў хранічным стане вось гэтым ну, траўмы, каб гэта яшчэ нам дадаць да гэтай траўмы, яшчэ больш нас напужаць, і што там у кагосьці сваякі у Беларусі састарэлыя, што ўсіх гэта можа крануцца. Так, як бы зрабіць, паказаць сваю ўладу, это дэманстрацыя таго, што мы вышэй за мараль, мы вышэй за права, мы вышэй за ўсё чалавечае. Таму разлічваць на нейкую міласць з нашага боку нават і не думайце. Таму што наша ўлада, і мы самі вырашаем, каго хочам мілуем, каго хочам зневажаем і гэтак далей. Просто гэта ну, спосаб такі архаічны нават спосаб. Раней жа і катаванні яны былі публічныя вельмі часта, таму што гэта быў спосаб улады неяк сцвердзіць сябе ў якасці ўлады. Это інструмент іх, ну, безумоўна, гэта не хрысціянскі інструмент, абсалютна не хрысціянскі, але я думаю, што там людзі, якія ім карыстаюцца, ім як бы яны не жывуць у той парадыгме сумлення, хрысціянства і гэтак далей. Яны жывуць у іншай парадыгме. Ну вось ніякай парадыгмы сумлення, ніякай парадыгмы хрысціянства, вот я паўтараю ваши словы, то есть як дзеці там ці паплечнікі, там ці прыхільнікі некага антыхрыста дзейнічаюць, і ў той же час да гэтых вось, якія свядома дзейнічаюць менавіта вось так. Я читаю навіну: митрополит Вениамин совершил рождественский молебен в Академии Министерства внутренних справ. Потым гэты альбо Вениамин, альбо там іншыя святары найперш вось праваслаўнай царквы ездзяць у нейкія там этыя базы АМАПа, на нейкія там яшчэ вот этих вот там асвячаюць ім зброю, гэтыя дручкі гумовыя і ўсё астатняе. Гэта вот як разумець? Гэта митрополиту Вениамину не поехать у Академию МУС погоны под расой не дозволяюць? Ці вот як это разумець? Ну, мне здаецца, што тут ёсць яшчэ такі аспект, што ён стараецца ў гэта не верыць, у тое, што адбываецца. Просто нібыта гэтага няма, так закрывае свае вочы, заплюшчвае, вот жыве вот у сваім нейкім свеце, там, дзе там усе міліцыянты хорошыя. Ну, наколькі мне вядома, дарэчы, бацька митрополита Вениамина неяк быў звязаны з міліцыяй, ці то ён быў сам міліцыянтам. Вось, і для яго гэта, магчыма, вельмі траўматычнае пытанне про тое, што міліцыянты могуць быць прадстаўнікамі зла, а не добра. Не дзядзя Сцёпа великан, да, который там сябра ўсіх дзяцей у двары, а нейкія просто людзі без маралі, без сумлення, якім падабаецца здзекавацца, якім падабаецца прыніжаць, якім падабаецца рабіць вось гэта все, што яны робяць, што, ну, як бы, я думаю, што ён просто не хоча гэта прымаць, гэта ведаць. І насамрэч вот у 20-м годзе, калі митрополит Павел, ён же таксама як бы спачатку і Лукашенко павіншаваў з выбарамі, але потым, калі ён пабачыў канкрэтных людзей, якія прыйшлі, паказалі свае сінякі, і калі ён пабачыў відэа, як збіваюць, жахлівыя, жудасныя відэа, пра то, як з людзей здзекаюцца, што чалавек з чалавека так не можа здзекавацца. Колькі ненавісці, колькі вот гэтага жывёльнага, нават нечага такога інстынктыўнага вось у гэтых збіццях, калі да яго прыходзілі маці, якія плакалі, што майго сына збілі, і яго вся спіна сіняя, як яго там электрашокерам катавалі, то натуральным чынам митрополит Павел офігеў просто ад этой ўсёй інфармацыі. Ён тады зрабіў заяву, што не трэба гвалт, трэба спыніць гвалт, і потым пайшоў наведваць у шпіталі
людзей, якія пацярпелі ад гвалту, то потому что ён быў в шоку, ну что такое можа адбывацца, для яго гэта было нейкае, яго перавярнулася нешта ў галаве, ён не мог гэтага просто ніяк не адрэагаваць на гэта. На жаль, мітрапаліт Веніамін, і мы хацелі, у нас было яшчэ, калі ён толькі стаў, заняў пасаду мітрапаліта, і ўжо быў досвед людзей, праваслаўных людзей, якія былі і ў турме, якія былі на Акрэсціна, каб гэтыя людзі просто схадзілі, вот конкретная прыхажанка, жанчына, там конкретны прыхажанін, мужчына, там семінарыст былы, там і гэта далей. Яны просто хацелі прыйсці да мітрапаліта Веніаміна такой групай і расказаць, паказаць, паглядзіце, што са мной адбывалася, паглядзіце, як мяне там не пускалі, як я ў душы не быў. Да, сам мітрапаліт Веніамін, і наколькі мне вядома, ён наведваў Уладзіслава Багамольнікава, святара, так, які 100 дзён правёў за кратамі, якога ён сам ведае з даўніх часоў, яшчэ з часоў семінара, якога ён паважае як чалавека, вот, наведваў яго на Акрэсціна і бачыў вось гэтыя ўсе раны, але на яго гэта ўражанне чамусьці ніякага не робіць. Ён, магчыма, просто жыве ў такім свеце, дзе няма чалавечых пакутаў, дзе чалавечыя пакуты — гэта нейкая фікцыя, нейкая майя такая знешняга свету, а ёсць вось толькі там штосьці іншае, вот нейкая ідэалогія ў галаве, і мне здаецца, што гэта просто паказвае тое, што мітрапаліт Веніамін, ён менш адкрыты да чалавечых пакутаў, менш адкрыты да чалавечай хлёсаў, да чалавечай гісторыі. Ён, выбраўшы манаскі шлях, адмовіўся нібыта ад усяго зямнога, і гэта ўсё зямное не цікавіць. Вось, таму ёсць хорошыя міліцыянты, ёсць дрэнныя дэманстранты, павінен быць парадак як на небе, так і на зямлі. Вот на небе царства, у нас на зямлі таксама павінна быць царства. Вось, это дэмакратыя в аду. У пекле там все дэмакратычныя інстытуцыі, свабода слова і ўсё астатняе іншае. Хаця, ну, это просто такая вычварная карціна свету, і мне здаецца, што калі просто мітрапаліт Веніамін хоць на секунду дапусціць вось гэтую рэчаіснасць унутры сябе, калі ён просто адкрыецца ёй, хаця б, ну, вот пачуе галасы людзей, пачуе вот это плач людзей, пакуты людзей, то, ну, я думаю, што зменіцца і ў яго унутры нешта. Ён просто не зможа далей працягваць рабіць тое, што ён робіць. Яму прыйдзецца выходзіць, як я сёння ўжо казала, пра зону камфорта. Вот, яму таксама, ягонаму сумленню прыйдзецца выходзіць з гэтай зоны камфорта, і я не пакідаю надзеі на тое, што гэта адбудзецца, таму што глобальна, мне здаецца, мітрапаліт Веніамін, ну, не такі дрэнны чалавек, і ён прыйшоў у царкву для таго, каб служыць Богу, і ён зможа пачуць вось гэты голас іншага чалавека, пабачыць гэтага самаряніна, які ляжыць пабіты каля дарогі, і нейкую міласць зрабіць на адрас гэтага чалавека. Вось, і калі мітрапаліт Веніамін можа мяне глядзець, я его запрашаю да таго, каб паглядзець на сітуацыю вачыма тых, хто пакутуе, а не тых, хто катуе. Я хацеў бы звярнуцца яшчэ раз да тэмы, ну, не тое, што можа быць свята Елісаветинскага манастыра, а да тых, ну, скажем так, святароў, вернікаў, якія актыўна дзейнічаюць на глебе падтрымкі расійскай вайны ва ўкраіне акупацыйнай і гэтак далей. Вось чытаю навіну у вас на тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне» пра тое, што кіраўнік валанцёрскай групы Свята-Елісаветинскім манастыры атрымаў чарговы медаль так званай ЛНР. Кіраўнік валанцёрскай групы у манастыры Мікалай Гаврылаў. І у мяне вот такое ўражанне, што
все шырэй вось гэтая дзейнасць у гэтым накірунку у падтрымкі нейкай валанцёрскай, фінансавай і гэтак далей нейкіх пашыраецца. Калі казаць пра тых, хто беларускіх вось гэтых вот валанцёраў праваслаўных з манастырскіх гэтых дзеячоў і гэтак далей, наколькі гэта іх уласная ініцыятыва? Ці не можа гэта быць, што атрыманы загад з верху ад кіраўніцтва маскоўскага патрыархата, з Москвы, ад патрыарха, каб вот гэтую дзейнасць актывізаваць у гэтым накірунку? Ну, я не думаю, што гэта загад з Москвы, гэта такое, ну, у пэўным сэнсе грамадзянская супольнасць такая у нас, вот такія сілы ў грамадзянскай супольнасці у нас існуюць, і сваю нейкую ідэалогію, нейкае сваё бачанне рэалізуюць праз аб'яднанне адно з адным дзеля таго, каб падтрымліваць вось гэты цэлы рух у Расіі. Таксама гэта не столькі рух часта ідзе зверху, колькі ёсць там асобныя манастыры, дзеячы нейкія, якія вакол сябе ствараюць кола, нейкія фонды, нейкія валанцёрскія групы, якія займаюцца зборам вось гэтых сродкаў. І ну, наколькі мы ведаем, бачыце, быў Белсад аднойчы званіў монахіні Александры, якая каардынуе эту дзейнасць ад Свята-Елізаветскага манастыря ў Беларусі, для того, каб запытацца дэталі розныя, як можна ахвяраваць, што патрэбна. І там якраз яна кажа про тое, што сапраўды это прыходзіць з Москвы. Ну, хутчэй, это вот ёсць такая матушка Еўгенія, там таксама актывістка, якая акумулюе ў сябе ўжо все патрэбы, што каму трэба, і далей яны ўжо кажуць, штосьці канкрэтную рэч нейку прывесці, альбо лепей перадаць грошы, а яны самі закупяць вот тое ці гэтае абсталяванне там, ці нейкія медыкаменты і даставяць у зону баявых дзеянняў. Таму гэта хутчэй такія свае актывісты своеасаблівыя, якія падзяляюць ідэі і місію, скажем так, вайны, якім здаецца, што па нейкіх там рэлігійных, палітычных перакананнях, і такім чынам просто спрабуюць дапамагчы сваім. От бачыце, як таксама мы ж беларускія там сродкі масавой інфармацыі і дыяспары, беларускія розныя арганізацыі таксама дапамогу для палка Каліноўскага таго ж збіраюць. Вось, это таксама ж робіцца не таму, што там полк Каліноўскага нам выдаў нейкую загад, сказаў, калі не прышлёце нам танк, мы вас потым там, не ведаю, мы вам это прыпомнім, і ў вольнай Беларусі што-небудзь з вами там зробім такое благое. Не, ну, таму што людзі, заходзячы вот са сваіх маральных перакананняў, палітычных таксама перакананняў, спрабуюць сваім дапамагчы. Вось гэтыя спрабуюць дапамагчы таксама сваім, просто іх сваі другія, іншыя, да, не тыя, хто нашы, а тых, хто іхнія. Вось, і ну, безумоўна, падтрымка арміі агрэсара, падтрымка самой вайны, яна, ну, на наш погляд, з'яўляецца амаральнай. Ну, тыя людзі так не думаюць, у іх ёсць нейкія свае апраўданні для гэтага. І ў гэтым мы разыходзімся, і ў гэтым мы у пэўным сэнсе і знаходзімся па розныя бакі фронту. Ну і яшчэ одну тэмку закрану на завяршэнне нашага эфира. Прэмію за духоўнае адраджэнне атрымаў вось сёлета з рук Лукашэнкі настоятель прыхода храма Уздвиження Христа Господня протоіерей Олег Кунцевич. Ён стаў лаўрэатам гэтай прэміі за тое, што стварыў музей, у якім можна больш даведацца пра лагер для военнопалонных Шталах 352, які дзейнічаў у 41-44 годах у Мінску. Я абсолютно цалкам за, вот, ну, как бы двумя руками за тое, каб мы памяталі пра тыя злачынствы, той злачынствы супраць чалавечнасці, калі не казаць пра геноцид, які тварылі нацысты, гітлераўскія нацысты на тэрыторыі Беларусі і не толькі Беларусі. Гэтыя злачынствы ніколі нельга забывацца.
і безумоўна трэба пра іх памятаць, і такі музей гэта выдатна. Але потым гэты святар піша, что создавался он как дань памяти захороненным здесь мученикам и как вразумление тем, кто верит, что на Западе нам хотят добра и процветания. Ну и гэтак далей. Ну то есть, ну причым тут одно до другого. Ты как бы ствараешь музей, каб люди памятали про злачынствы, якія у дачыненні да беларусаў і не толькі беларусаў здзяйсняліся. Выдатна, каб не забываліся. Навошта зараз гэта эстрапаляваць на нейкую там палітычныя нейкія такія прымхі. А калі на тое ўжо пайшло, я ўжо то цікава, а вось гэтага святара і іншым, напрыклад, нашыя курапаты, ім не баліць, что там няма ніякага музея, мемарыала, а да прыкладу тыя злачынствы, якія бальшавіцка-камуністычны рэжым у дачыненні да народа беларускага і не толькі на беларускага здзяйсняў, не баліць, музей стварыць не хочацца, ці гэта вот как-то вот не велелі Лукашенко разам з Веніамінам, ці як это вот? Ну, першае, што я хочу сказаць на гэты конт, тое, што на прыходах у епархіях Беларускай праваслаўнай царквы вельмі шмат надаецца ўвагі як бы памяці тым, хто пацярпеў, тым святарам, тым вернікам, якія пацярпелі ў гады чырвонага тэрору альбо ну, у савецкі час. Мы прааналізавалі інфармацыю там з раённых выданняў. Амаль кожны тыдзень дзесьці на нейкім прыходзе ці ў нейкім саборы адбываецца вечар памяці мясцовага святара, які быў забіты камуністамі. Таму вот у народных як бы шанаванні на месцах людзі пра гэта памятаюць, для людзей гэта з'яўляецца важным. Гэтага нельга адмаўляць, нягледзячы на тое, што на больш высокім узроўні, скажем, гэта заціраецца пытанне. Але вот сваіх забітых людзі шануюць. Пункт 2. У нас жа ёсць не толькі вось гэты музей, а ёсць яшчэ спецыяльны храм, які прысвечаны тым, хто пакутаваў неяк на загіну і гэтак далей, храм усіх святых, на якім кіруе святар Фёдор Повны. І я чытала, неяк немцы прыязджалі, хрысціяне прыязджалі ў Беларусь для того, каб наведаць розныя месцы, там розныя Трасцянец, як вядома, і іншыя розныя месцы, Хатынь, для того, каб ну, паглядзець на культуру памяці, якая адбываецца ў Беларусі. І яны былі шакаваныя. Яны кажуць, так вот гэты храм, які ён знаходзіцца ад Курапатаў зусім недалёка, там прайсці ну, это вот усход, мікрараён усход, кальцавая дарога там недалёка праходзіць, там фактычна ты ну, трошки прайшоў, і ты ўжо ў зялёным лузе на Курапатах. І мне здаецца, нават такія маршруты некалі былі на Курапаты ішлі, хаця можа праз усход і не хадзілі, ну не так гэта важна, што вот табе зямля з крывёй, з касцямі, там, дзе людзі пакутавалі, былі закатаваныя масава. І яны кажуць, так а ў гэтым храме чамусьці з Курапат не было ніякага там месца. Вот яны там збіраюць зямлю з розных месцаў, і там дзесьці іх і размяшчаюць у спецыяльнай такой залі мемарыяльнай. А з Курапатаў няма. Чаму? Яны прывозяць там зямлю ледь не з грунвальдскай бітвы, з поля грунвальдскага, а вот у іх пад носам тут яны гэтага не заўважаюць. Так, сапраўды, Курапаты гэта незручная тэма, і спрабуюць яе абыходзіць, і спрабуюць яе як бы зацерці, таму што ведаюць, што для сучасных беларускіх уладаў гэта тэма балючая, гэта тэма вельмі палітызаваная. Вось. Ну і нарэшце, недавно прочитала якраз з гэтым Олегом Кунцевичем, протэерэем, некае інтэрв'ю, і он там кажа, наш прыхажанін Мікалай Гаўрылаў. А калі помніце, Мікалай Гаўрылаў — это той, про каго мы гаварылі ў папярэднім пытанні, які атрымаў з ЛНР вось гэтую чарговую нагароду. То бок Мікалай Гаўрылаў адпаведна з'яўляецца прыхажанінам вось гэтага Олега Кунцевича, таму не дзіва, што Мікалаю Гаўрылаву даюць прэмію з ЛНР, там медаль
медаль, а ягонаму настаяцелю даюць пра духоўнае адраджэнне. Наколькі мне вядома, ён таксама Олег Кунцевич, ён быў інспектарам у мінскай духоўнай семінарыі, і многія семінарысты расказвалі пра тое, што ён з іх здзекаваўся, і што нават мітрапаліт Філарет у свой час ці памочнікам інспектара ён быў, і ён яго вымушаны быў зняць з гэтай пасады за вельмі вялікіх нараканняў з боку семінарыстаў на нечалавечае такое абыходжанне. Таму зноў-такі не дзіўна, што менавіта гэты чалавек атрымаў вось у гэты турбулентны час гэтую прэмію. Ну і на завяршэнне коротко, не ведаю, наколькі тут ўсё ж таки варта гэта абмяркоўваць, але просто цікава, бо датычна таксама, ну как бы храма, месца Божага. І вось у той час, калі акурат таки ў гэты дзень, калі Дуда узгадаваў у сваёй прамове асуджанага ксяндза, Лукашенко разам з сынам сваім наведаваў, прысутнічаў у храме у Лагойску. Ну, мы уже привыкли, что вось гэтыя там православные атеисты типа Лукашенко там ці Путина, ФСБшника там ходят на религийные святы у церквы і там прысутнічаюць і нешта там прамаўляюць. А як это ввогуле успрымаецца? Вот як асабліва калі ён не нешта там са святам павіншаваў, а пачынае там разважаць пра геапалітыку, ледзь не мацюкацца ў бок Зяленскага, распавядаць пра тое, як у яго там пасінелыя пальцы не трымаюцца і ён там маладому пакаленню там рыхтуецца нешта там перадаць. Вот як это ўсё ўспрымаць? Нармальна ці не? Ну, ведаеце, недавно вышла передача Микиты Белказёрова «Жизнь Маліна». Там быў журналіст Дмітрий Гурневич, і ён узгадвае, як ён упершыню на Лібаках пабачыў Лукашенку. Там просто Лукашенко прыляцеў, і вот ён яго пабачыў, і што на яго гэта зрабіла вялікае ўражанне сама падзея. Я думаю, што людзі вось так это і ўспрымаюць, што для іх гэта нейкае забаўляльнае шоу. Да, іх як бы магчымасць пабачыць нейкую там зорку недаступную. Вось яны гэта ўспрымаюць, як я не ведаю, нейкая цікавостка са свайго жыцця. Вот з намі такое адбылося, а я самого Лукашенка бачу, вот он к нам прыязджаў, я там стаяў, і ён там то сказаў, усё сказаў, ён так прайшоў, так пастаяў. Я думаю, што Алла Пугачова б зрабіла б таксама фурор, калі прыехала ў нейкі храм у Беларусі, там, ці я не ведаю хто, Вольга Бузова, хто там зараз сярод зорак, Макс Корж, так Макс Корж бы сабраў там, я не ведаю, стадыён для того, каб людзі на яго паглядзелі. Ну, што насамрэч у гэтым няма ніякай ні падтрымкі Лукашэнкі, ні просто людзям насамрэч это как бы такая падзея экстраардынарная, не кожны дзень такое адбываецца, вот, і можна просто паглазець, як кажуць, на вось гэты Лукашэнку, паглядзець, які ён там зблізу, на ягонага сына і так далей. Все ж таки чалавек, які вызначае палітыку, лёс Беларусі у значнай ступені, які б ён там Карабас-Барабас не быў, як бы тым не менш гэта ўсё ж таки там нейкая значная асоба. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я на завяршэнне хочу яшчэ раз заклікаць усіх вас подписываться на телеграм-каналы, да якіх мае дачыненне Наталья Василевич, якія маюць дачыненне да асвятлення рэлігійнай, хрысціянскай, палітычнай, сацыяльнай праблематыкі, пытанняў. Гэта хрысціянская візія не вайне і Наталья з 2 Л. Спасылачкі будуць у нас тут у каментатарскай. Таксама не забывайтеся подписываться на YouTube канал Еврорады. Калі для вас гэта бяспечна, то ставьте свае падабаечкі, націскайте на звоночек, каб не пропустить наши стрымы. Ну і безумоўна расшэрвайце. Ну што ж, яшчэ раз нагадаю усім нашим слухачам і гледачам, што у нас у эфіры была экспертка ў галіне рэлігіі, палітыкі, абароны правоў, тэалагіня Наталья Василевич. Дзякуй вялікі, Наталья, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.